Вітанне, сябры! Мяне завуць Марына. Я хочу паговорыць пра тое, чым займаецца моладзь у вольны час. Амаль кожны чалавек захапляецца чым-небудзь. Хтосьці любіць спорт, маляванне, музыку ці кулінарыю. Усё гэта дапамагае чалавеку пазнаць сябе і паглыбіцца ў хараство і прыгажосць сваёй душы. Адным з маіх захапленняў з'яўляецца напісанне верша. Дазвольце, я прачытаю вам адзін з іх. Шчасце, як кветка, што расквітае, як жаўрукі, што ў нябёсах лятаюць. Шчасце, нібыта сонца прамень. Шчасце, як быццам радасны дзень. Заўсёды яно нас натхняе, жыць так, як сэрца жадае. З ім як быццам цуд адбываецца, калі новы дзень пачынаецца. Шчасце заўсёды жаданая доля, шчасце патрэбна ўсім, як ніколі. Шчасце няхай усю планету натхняе, а чалавек з ім свой век пражывае.